Ну что, готовая? Готовая. А ты? Абор з дзедаўскіх лапцей взяў? Конечно, вось яны. Добра, што хаця б чыстая, не гідка ўзяцца будзе. Гидка, не гидка, я кажу, ты, жонка, пераборлівая. Я тебе ў новый дом вяду, а ты аборы перабіраеш. Ведаеш, калі б ты мяне ў новы дом, ды на старых анучах уводзіў, я б ввогуле з табой не пайшла. Слухай, я жартую. Я просто хвалююся. Мы уязджаем у новую хату, мы будем жыць як гаспадары. Не разумею, навошта гэтыя дзедаўскія забабоны? Кабыла ты ці каза, каб цябе на вяроўцы ў новы дом весці. Кабыла, коза, прытрымай язык. Продкі так рабілі, значыць, нам трэба. А справім у лазіны і там паглядзім, хто каго цягаць будзе. Ай, ну што, жанашка моя, пойдзем у новый дом, дзе будзем дзетак гадаваць і добра нажываць. Лови. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як мода ўплывала на гісторыю, а гісторыя на моду? Мяне завуць Кацярына Ваданосава, у эфіры праграма «Нітка зорка». Я умею шыць, вышываць, ткаць, а яшчэ я гісторык. І з радасцю падзялюся з вамі тым, што ведаю пра густы і эстэтычныя перавагі нашых продкаў. Сёння мы пагаворым пра розныя віды пляцення. У Віцебскай губерніі існаваў вельмі цікавы і адметны абрад улазінаў. Першым у новы дом заходзіў гаспадар, а потым за сабой заплеценай аборы ўцягваў усіх астатніх членаў сваёй сям'і. Калі я чытала пра гэта, мне заўсёды ўяўляліся нейкія брудныя, смутныя людзі, якіх уцягваюць на непрыгожых вяроўках, нібыта вядуць сілком. Але гэта магло быць зусім не так, бо новы дом – гэта новыя надзеі, новае жыццё. Ды і аборы абавязкова не мусяць быць непрыгожымі і бруднымі. Яны могуць быць творам мастацтва, асабліва калі іх рабіла закаханая жанчына. Я лічу, што абмеркаванне гэтай тэмы вартае асобнага выпуску. Паехалі! Напэўна, многія з нас, і я ў тым ліку, у дзяцінстве любілі плесці розныя прыгожыя, рознакаляровыя фенечкі, з нітак ці з бісера. Мы мяняліся, прыдумлялі ўзоры. Я аднойчы, калі мне было гадоў 11, палічыла колькасць гэтых фенечак на сваёй руцэ. Іх было 29, амаль да локця. Смешна сказаць, але тая ж сітуацыя здарылася і з чалавецтвам. На пачатку людзі навучыліся плесці, прычым гэта былі раслінныя валокны, а ўжо потым дадумаліся, што можна шыць, вязаць і вышываць. Калі я кажу, што для сваіх рэканструкцый пляту ручную нават матускі, шнуры і вяровачкі, шмат хто шчыра здзіўляецца. Маляў, якая розніца? Можна спакойна пайсці ў краму і набыць прыгожую, гладзенькую тасёмачку. На яе ж усё роўна ніхто ўвагу не зверне, не заўважыць. А я скажу, што менавіта пляценне, бадай што самы медытатыўны, самы лёгкі спосаб запаволіцца, прывесці ў парадак думкі і адчуць асалоду ад кожнай хвіліны жыцця. Да таго ж, многія віды пляцення не вымагаюць вялікай падрыхтоўкі і грувасткіх прыстасаванняў. Напрыклад, у маім заплечніку заўсёды ёсць клубок нітак і маленькая вілачка, на якой можна зрабіць вельмі трывалы матузок для абораў ці шнуроку для гарсета. Да таго ж, гэта вельмі гістарычна. Такія вілачкі, іх яшчэ называюць рагулькі ці люцэты альбо лючэты. Археолагі знаходзяць яшчэ ў слаях ранняга сярэднявечча. Магчыма, яны з'явіліся ў эпоху неаліта, але распазнаць іх цяжка, і навукоўцы могуць пераблытаць іх, напрыклад, з драўлянымі ці касцянымі булаўкамі для сколвання адзення. Іх выкарыстоўвалі вікінгі, славяне, ды і хутчэй за ўсё іншыя народы, бо прынцып працы
з імі вельмі просты. Шнур, сплецены на рагульцы, мае квадратную форму. Ён цвёрды і злёгку спружыніц, нагадваючы трыкатажны шнур. Сплецены на рагульцы шнурок утвораны серыі петляў, падобных на вузлы. У адрозненне ад іншых тэхнік пляцення, пры выкарыстанні лючэта не трэба папярэдняе вымярэнне матэрыялу, і таму гэтая тэхніка падыходзіць для вельмі доўгіх шнуроў. Такім шнурком можна было падвязаць абутак, зацягнуць у пояс нагавіц і нават прышыць да края адзення, каб аздобіць яго ці зрабіць больш трывалым. Спосабаў прымянення безліч. У мяне, напрыклад, такім шнурком аздоблены край плашча Вілайна, які ўваходзіць у рэканструяваны строй знатнай крывічанкі 11 стагоддзя. Гэта той від магіі, якая мне больш за ўсё даспадобы. Ведаеце, я нават не падазравала, што бываюць такія ткацкія варштаты. Музей у Ціханаўцу мне проста расплюшчыў вочы. Ён агромністы, ён вельмі прыгожы, такое адчуванне, што яго хочацца лашчыць рукою. А яшчэ, што цікава, акрамя велізарнай колькасці нітак, акрамя вось гэтых усіх чаўныкоў, незразумелых для простых людзей прыладаў, тут ёсць яшчэ нават перфакарты дзеля таго, каб спецыяльна рабіць узор. Гэта правобраз кампутара сучаснага. Гэта пласціначкі зроблены з рыбіных храсткоў, з желаціну, і калі ткачыха перастаўляе па нажы, яны павольна рухаюцца туды ўверх і ўтвараюць з дапамогай нітак, якія вісяць агромністымі тысячамі, новы унікальны ўзор. Гэта проста вау! Хачу сабе рознакаляровы матузок. А я чалавек просты. Хачу, значыць, раблю. Тым больш, што для такога матузка мне спатрэбяцца хіба што толькі каляровыя ніткі і нажнічкі. Ну і яшчэ ўласныя пальцы. Тое, што я вам зараз пакажу, называецца па-навуковаму фінгерлуп, а па-беларуску проста тузанне. Вы можете запытацца, хто каго будзе тузаць? Мы не будзем біцца, тузаць буду я. І нікога не буду біць, ці нейкія іншыя фізічныя меры прадпрымаць, я буду тузаць ніткі. Для таго, каб зрабіць прыгожы рознакаляровы матузок, мне спатрэбіцца 6 нітак, 3 і 3. 3 аднаго колеру і 3 другога. Цяпер мне патрэбны прадмет, які будзе стаяць трывала, нерухома, як рыцар на абароне сваёй радзімы. Вось у мяне ёсць гэты дрын. Я не магу сказаць, што ён вельмі трывала стаіць, ну, паспрабуем. Росквіт гэтага віда рамяства прыйшоўся на высокае сярэднявечча. Тады такія шнуры плялі па ўсёй заходняй і ўсходняй Еўропе. Зараз гэты від рамяства, від пляцення захаваўся ў такіх аддаленых рэгіёнах, а Беларусь, як это не дзіўна, часам некаторыя лічаць аддаленым рэгіёнам. Вы можете пабываць на выспах Японіі, амаль безлюдных, альбо на беларускам Палесі, і зразумець, што адна і тая ж тэхніка выкарыстоўваецца і там, і там. Зараз мне трэба раздзяліць все гэтыя ніткі на петлі. Я іх прывязала канцамі да дрына. У мяне стварылася вот такая агромністая петля з 6 штук. Мне іх трэба размеркаваць. Зялёныя ніткі на одну руку, а фіялетавыя на другую. Даўжыня шнура, які ў мяне атрымаецца, не будзе перавышаць вось гэтую. Мой размах рук – гэта мяжа, за якую я не магу заступіць у сілу фізічных уласных магчымасцяў. Але часам у сярэднявеччы такім пляценнем маглі займацца жанчыны ўдваіх ці нават у чацвярых. Яны расцягвалі ніткі далёка-далёка, каб было больш зручна. Што я раблю зараз? Вось у мяне нітачкі. Я нібыта прывязаная да слупа. І гэта азначае, што пакуль я не скончу, я не магу адвязацца. Калі хоць адзін пальчык згубіць сваё месцазнаходжанне, то ўсё, уся справа пойдзе дымам. Таму я зараз з цярпеннем
такім пачуццём, з расстаноўкай пачынаю плесці. На адной руцэ я перабіраю ніткі так, каб яны страцілі сваё месца і апусціліся ўніз. А тут два пальцы утвараюць вялікую петлю. У гэтую вялікую петлю я прасоўваю петлю з ніжняга пальца левай рукі і расцягваю ніткі. У мяне атрымалася 2 петлі тут і 4 тут. Зараз на левай руцэ я перабіраю зноў ніткі зверху ўніз, утвараю вялікую петлю і ўсоўваю ніжнюю петлю правай рукі наверх. Расцягваю ніткі, зноў 3 і 3. Цяпер з правай рукой я раблю тое ж самае. Зверху ўніз расцягваю. Зверху ўніз расцягваю. І па крысе, даволі хутка насамрэч, не так доўга, як можна падумаць, у мяне нараджаецца шыкоўны двухколеравы матузочак. А як жа Беларусь? Ці былі ў Беларусі ўсе гэтыя фінгерлопы, рагулькі ды іншыя куміхімо? Канешне, былі. Нашыя продкі ведалі дзесяткі, калі не сотні спосабаў пляцення. На калодачцы, на бутэльцы, на назе. Нітку маглі прывязваць да чаго заўгодна. Да дрэва, да плота, нават да бараны ці ўласнай нагі. Таму, шаноўнае гаспадарства, калі вам бракуе часу на тканы пояс, на бердзічку ці на дошчачках, вы заўсёды можете выкарыстоўваць альбо, напрыклад, сценку і зрабіць вось такую прыгожую рэч. Як-лі-небудзь абавязкова здыму цэлы выпуск, прысвечаны пляценню на сцяне. Альбо вы нават можете проста зрабіць бісерную гарлячку. Гэта будзе аўтэнтычна і вельмі прыгожа. Колькі тысячагоддзяў таму нейкі чалавек узяў 2 ніткі і сплёў іх у адзінае цэлае. Мы ніколі не даведаемся гэтага. Але і сёння, ў гады неймавернага тэхналагічнага прагрэсу, бывае так прыемна ўзяць сплецены ўручную матузок і падвязаць валасы, зашнураваць красоўкі ці проста падарыць каханаму. Няхай амаль ніхто не заўважыць гэты ваш маленькі таемны скарб, але ён надасць вам гонару за нашу культуру і багатую гісторыю. Спи, мой сынок.
Thank